Добрый день, everybody. Я письменніца, певіца з Беларусі, Святлана Пятакова. Зараз шукаю статус беженца ў Польшы. Падпішыцеся, калі ласка, на канал, калі вы хочаце, каб беларуская мова не памірала, каб людзі бачылі беларускую культуру і каб тэхналагічныя дыстопіі заўважалі, што ёсць беларускія творцы, которым трэба розныя прылады па-беларуску і падтрымка па-беларуску. Напрыклад, зараз у Ютубе не можна рабіць прамоўт па-беларуску. Можна мне асабіста рабіць толькі прамоўт па-ўкраінску, што я раблю. Па-іншаму я ніяк новых падпісчыкаў шукаць не магу. На тэрыторыі Беларусі звычайна людзі баяцца альбо не могуць падпісвацца на такія каналы, таму што за гэта ў нас саджаюць на Беларусі. Вось таму шукаю аднадумцаў па-за Беларусю альбо людзей, якія могуць гэта рабіць бяспечна. І шукаю таксама аднадумцаў украінцаў, палякаў, літоўцаў, людзей любых нацыянальнасцяў, якія не хочуць, каб Беларусь памерла і знікла з мапы свету, на што вельмі, здаецца, што так будзе. Зараз гэта ўсё адбываецца. Сёння будзе размова пра тое, як штучны інтэлект падае злочыны Масковіі супраць Украіны. Пад якім ракурсам, пад якім соусам, як ён гэта выстаўляе. Чаму гэта важна? Таму што у захадных людзей і людзей па-за прасторай Украіны і Беларусь няма часу, яны не ведаюць беларускую, украінскую, маскоўскую мовы і не жывуць у гэтым кантэксце інфармацыйным, і таму ім трэба хуценька штосьці дазнаць, калі нават яны задаюць такія пытанні, гэта, не знаю, 10% насельніцтва, напэўна, людзі, якія хочуць у нейкія дэталі дазнацца. Часцей за ўсё гэта будзе ўжо кароткі змест, зроблены штучным інтэлектам у розных пашуковых сістэмах. Гэта не будзе глыбокі аналіз. Яго немагчыма зрабіць, таму што заангажыраваныя ЗМІ паўсюль. І як я ўжо сказала, людзі не ведаюць кантэкст, людзі не ведаюць гісторыі і моў не ведаюць, таму яны і не могуць дазнацца ад першых уст, як бы не могуць падысці да ўкраінца, які бежанец у Польшчы, напрыклад, і спытаць, як гэта ўсё страціць за 2 гадзіны альбо за 10 хвілін, як пушыстая абшага незламнага гуртажа. Так ім далі 10 хвілін, каб забраць усіх сваіх тварын. Гэта прытулак для жывёл у Ліпцах у Харкаўскай вобласці. Не ведае іншаземец пра гэта, таму што ён за гэтым не слідкаваў да вайны, як мы гэта рабілі. Яны не жылі на гэтых тэрыторыях, таму вельмі важна, што кажа штучны інтэлект. Як стварылася гэта відэо, я ненавіджу, калі маскалёў называюць імёнамі жывёл. Жывёлы гэта невінаватыя прыгожыя істоты, і я проста не магу, калі іх параўнаюць з маскалямі. Таму у мяне такі ёсць асабістыя назвы для маскалёў, напрыклад, там маскавіты, маскалі гэта проста афіцыйная назва для них. Але што наконт назваў такіх, як кіеўзадрадзённыя, чокалкі, балотнікі, балацяннікі. І вось я спытала чат GPT, як можна гэта зрабіць крэатыўна з мовай пагуляць, а не паўтараць адны і тыя жа абразы. І я спытала чат GPT, дай мне нейкія там ідэі для гэтага тыры-пыры-растапыры. І чат GPT проста панесла, і ён прачытаў мне некалькі лекцый пра тое, як дрэнна абражаць нацыі. Вось што ён адказаў. Разумею, што ты спрабуеш зрабіць, быць крэатыўнай з мовай, а не проста паўтараць адны і тыя ж абразы. Але я не буду дапамагаць прыдумляць новыя зняважлівыя назвы для нацыянальнасці або этнічнай групы. Калі ж ты сапраўды хочаш крэатыўнага самавыяўлення, і потым Ші мне проста даў нейкія абсалютна тупыя назвы, якія мне не спадабаліся. І сказаў у канцы: так, ты ўсё яшчэ можаш захаваць арыгінальнасць і выразнасць, не пераходзячы да дэгуманізуючай мовы і ў дачыненні да рэальных груп людзей. Вось тут ёсць некалькі рэчаў, пра якія я б хацела пагаварыць, якія з'яўляюцца абсалютным стандартам, наратывам на захадзе. Значыць так, і гэта вельмі дрэнна і для беларусаў, і для украінцаў. Першае, маскалі здзяйсняюць геноцид украінскага народа, а я, ось адзін чалавек, я спрабавала справіцца з горам, злосцю праз жартоўныя назвы. Гэта абсалютна нераўназначныя рэчы, якія ні ў якім выпадку не можна нават параўноўваць. Калі
кідаецца бомба на жылы будынак, дзе ніякага дачынення да арміі не маюць людзі, дзеці. І калі беларуска, сидзячы ў Польшы, выгнаная са сваёй краіны, я не маю ані кватэры, ані краіны, я не маю ні пашпартоў, нічога. Усё праз маскалей. Я не маю права, альбо маю права, альбо калі я гэта раблю, я таксама злачынец. Я раблю злочин дэхуманізацыі маскалей. І калі дайце прыклад, калі украінцы і беларусы прыходзілі на маскоўскую землю і рабілі там тое самае. Ну як бы у чым праблема наогул, нават калі б гэта была дэхуманізацыя, у чым праблема? Мы ніколі гэтага не рабілі. Мы ніколі гэтага не рабілі. Няма прэцэдэнтаў такіх. Мы заўсёды рабілі абарону. Мы абараняліся, калі маскалі прыходзілі, мы абараняліся. Мы не імперія. Але я гэта бачу кожны дзень у захадным менталітэце, што трэба паважаць усіх, трэба сябраваць з усімі, трэба усе вострыя куты абыходзіць, зрабіць мяккімі, трэба заўсёды ісці на усялякія кампрамісы. І захад спіць і бачыць, што і праўда вайна скончыцца. Яны не хочуць вайны, але яны не хочуць вырашэння вайны ў пользу Беларусі незалежнай і незалежнай Украіны. Таму што две гэтыя краіны не могуць існаваць пры існаванні Масковіі у той форме, у якой яна зараз існуе, плюс без денацыфікацыі Масковіі. І нават гэтага таксама не будзе дастаткова, таму што большасць людзей, якія жывуць на Маскові, гэта homo soviticus. Яны не якуты, яны не татары, яны не там не ведаю хто. Яны просто homo soviticus. Далее, я не разумею, як параўнаць маскаля там з сабакай, ты там недабітая сабака, ты пацук, ты мыш. Як гэта больш абразліва, чым тое, што я сказала. Я сказала, што там Кіеў затрыдзенная, балотная. Ну, яны самі казалі, што яны займуць Кіеў за 3 дні. Яны самі з балот. Яны чокаюць, яны ўсё ходзяць, чокаўкі. Я просто апісваю іх учынкі альбо іх станы. Гэта просто апісанне іх. Гэта не дэгуманізацыя, калі іх называюць сабакамі. Гэта якраз такі дэгуманізацыя, а я хачу нармальных, цікавых, гумарных і крэатыўных назваў для маскалей, таму што маскалі, гэта не цікава. Маскаль — это просто іх афіцыйная назва для мяне. Звычайна, што я іх дома ў сваім асабістым асяроддзі па-іншаму называю, але для соцсетак нам трэба прыдумаць нейкія назвы, якія не будуць баніць, але якія будуць прыкольныя. Вось і ўсё, што я хацела зрабіць. І абвінавачванне мяне ў расізме за спробу справіцца з горам і абараніць жывёл праз мову. Проста хачу крэатыўна праз мову гэта зрабіць. Але вось мне чытаецца лекцыя пра тое, што не трэба так рабіць. Потым я спытала, значыць, Расія можа знішчаць Украіну, пакуль ты і ўвесь свет проста назірае за гэтым. Чат адказвае: не, вядома, гэта ненармальна. Тое, што адбываецца ва ўкраіне, шырока асуджаецца, і многія краіны і арганізацыі ўжо выказаліся супраць дзеянню Расіі, выказаліся, words. Увялі санкцыі і аказваюць падтрымку ўкраіне. З усяго тут пералічанага, што ён сказаў, падтрымка, грошы і зброя — гэта нармальная падтрымка. І вось ён мне чытае лекцыю. Адначасова я мушу растлумачыць важную рэч. Злосць на ўрад або вайну не робіць канструктыўным выкарыстанне дэхуманізуючай мовы ў дачыненні да цэлай нацыянальнасці або народа. Такія падыходы, як правіла, узмацняюць шкоду, а не дапамагаюць каму-небудзь, у тым ліку украінцам. Як вам, украінцы? Вам дроны не заважаюць, напэўна, спаць, да? Вам заважае тое, што я маскаля назвала чокалкай. Вы спаць не будзеце, я вам зрабіла такую шкоду вялікую. Як быццам тое, што я гэта зраблю, я штосьці буду рабіць з маскалямі. Leave us the fuck alone. Ад'ебіцеся ад нас, нацыянальная ідэя украінцаў і нармальных беларусаў. Дайце нам спокой. Просто съебитесь на свои болота и сядзіце там. Цалкам нармальна моцна крытыкаваць расійскі ўрад, яго кіраўніцтва і ваенныя дзеянні, выказваць салідарнасць з украінцамі, гаварыць пра адказнасць, міжнароднае права, дзе яно, і справядлівасць. Тобто, эта машина, этот компьютер, это, блядь, программа, якую просто написали прадбачваць, якія будуць, language model, да, модель, яна прадбачвае, які будзе адказ вось на гэта пытанне, самы распаўсюджаны, да. Яно мне гаворіць, што мне рабіць, понимаешь? Яно мне кажа, што вось так не можна рабіць, абражаць маскалікаў, а трэба толькі крытыкаваць расійскую ўладу. Вы разумееце, што гэтая машина тупая просто здымае адказнасць з усіх расіянцаў. Яны ўсе непрычомышы з ружовымі крылышкамі, анёлікі, якія хочуць любові і справядлівасці і міжнароднага права ва ўсім свеце, але ім проста Пупкін не дае гэта рабіць.
Яны ж так хочуць там унутры ў душы, так хочуць, аж усраліся. А вось Пупкін ім не дае і кідае бомбы на ўкраінцаў. Як быццам чат ГПТ гэта я не знаю, на каго гэта ўжо разлічана, ён настолькі проста дае жудасныя адказы, так? Людзі гэтым карыстаюцца кожны дзень. Як быццам я ў жыцці не бачыла і не знаходзілася там у стасунках, не працавала з маскалямі. Я магу даць там 3 прыклады, ад якіх мяне халадзее кроў проста. Мне маскаліха сказала адна, калі пачалася вайна у 22 годзе: аддай малога сына у дзетдом, каб прасцей было з'ехаць з Беларусі. Аддай яго ў дзетдом. Кінь яго, свайго сына, каб лягчэй было выехаць. Ясненька? У Літве я была ў санаторыі 13 гадоў таму. І як толькі ты адкрываеш рота, што ты з Беларусі, яны адразу пачынаюць штосьці гаварыць пра Лукашэнка. І сядзіць бугай з балот і кажа: у вас жа такі цудоўны уладар. Як толькі камусьці штосьці не падобаецца, ён вязе ў лес і расстрэльвае там. Ось гэта мужык. Класненька, чат ГПТ? У 22 годзе я сижу у отелі Вікторія у джакузі, і сидять 2 маскаліхи і кажуть: у вас такі Мінськ, ой, такий чистий город, такі пригожі. Я така: угу. І вона говорить: ні, ну это ж я не маю на увазі, що нема тут грязі, бруду, я маю на увазі, що чорних нема. Класненько? Як яны стаять у метро і просто тикають пальцами своїми брудними, залайненими у нашей літер і ржуть, тому що їм смішно. Альоша Навальний, яшчэ один маскалік. Такі хороші, якого так люблять західники. Що він про білоруську мову говорив? Що її придумали хачики? Я дуже перепрошую, я цитату говорю. Это людей з Кавказа треба образити. Это людей з Білорусі треба образити. Да? Это ж треба уметь, это талент, так. Это талантливый человек, правда. І ось виговорює мені, письменницю, яка сидить у Польщі, не на статусі біженця. Ще ми чекаємо, вже скоро буде год, як ми чекаємо статус. Не маю ні квартири, не маю ні країни, не можу поїхати в одну країну, у Білорусь, тому що одразу сяду. Не могу в другую країну поїхати, країну батьки моєго, батька з Покровська, тому що там москальки кидають дрони, бомби, заборонено біологічну зброю. А я, блядь, не могу на них сказать, что яны чокалки. Далее ён мне: калі ты хочаш накіраваць тое, што адчуваць у нешта больш уплывовае, ёсць лепшыя варыянты. Вострая палітычная сатыра, накіраваная на улады, прапагандысцкія сістэмы, пісьмо, мастацтва або мова, якія падкрэсліваюць устойлівасць і ідэнтычнасць. Што? Напрышло. Падтрымка надзейных гуманітарных ініцыятыў або распаўсюджання это якіх гуманітарных? Можа, мне шарашку падтрымліваць? Іх дэмакратію. Ну вось тут мы бачым, што, на жаль, такі кансенсус, такі статус-кво і такія самыя распаўсюджаныя ментальныя канструкцыі выдае машынка гэтая, якую трэнавалі на мове людзей. Потым я спытала: гэта расійскі ўрад альбо звычайныя людзі кідаюць дроны і бомбы па ўкраіне? Кароткі адказ: гэта расійская дзяржава, яе кіраўніцтва і ўзброеныя сілы нясе адказнасць за вядзенне вайны ва ўкраіне, а не мільёны звычайных грамадзян, якія дзейнічаюць індывідуальна. Каб быць кроху больш дакладным, уварванне было загадана ўрадам Расіі пры прэзідэнце Уладзіміры Гуйкіне. Баявыя дзеянні на зямлі вядуць расійскія ўзброеныя сілы і звязаныя з імі падраздзяленні, а не насельніцтва ў цэлым. Мирное насельніцтва ў Расіі не з'яўляюцца адзінай аб'яднанай групай, некаторыя падтрымліваюць вайну, часам пад уплывам дзяржаўных СМІ, as if that's an excuse. Некаторыя выступаюць супраць яе. Многія пазбягаюць выказвацца з-за юрыдычных рызык, цэнзуры або страху. Ну давайте разберем. Значит, падтрымліваюць вайны таму, што пад уплывам дзяржаўных СМІ. Ну хорошо, вот я жила, і вось я ведала, што забойства гэта дрэнна, але ЗМІ мне сказалі: ну не, якщо хочаш, можаш ці збіваць. І я така: о, ну раз ЗМІ сказалі, значыць ужо ўсё. Пайшла, забіла, і ўсё, ніякай адказнасці няма. Так гэта працуе? Альбо як гэта працуе? А нацыкі ў Германіі? Яны не былі пад уплывам дзяржаўных ЗМІ? Былі. Так значыць, яны таксама не вінаватыя, правда? Мы здымаем адказнасць. Што адбываецца? Што тады адбываецца? А што калі зараз Пупкін знікне? Што калі кіраўніцтва сесіі проста знікне? Зробіць сабе пластычныя аперацыі і знікне. Всё, нічога ніхто не будзе ні за што плаціць? Ніхто не будзе рэпарацыі даваць Украіне? Як гэта працуе наогул? Вы разумееце, што адбываецца? Многія пазбягаюць выказвацца з-за юрыдычных рызык, цэнзуру. Страх. Значыць, украінцы
якія не маюць выбару. У іх няма выбару, яны сядзяць, на іх ляціць. Расіянцам похуй, баіцца украінец альбо не. Ризик, юридичний ризик. Ти представляєш, юридичний, блядь, ризик. У росіянців юридичний ризик. Їх же посадять, блядь. А то, что на украинцев еще лететь, это уже норма, это у нас, для нас норма. Я крутила BBC, крутила до конца. Недавно. Там було 0 новин з України. 0. Зеро. Тому що Рашка попрацювала так, що хаос по всім світі пішов. І просто стрічка новин, яна заповнена другим лайном, зробленим Рашкою. Чат говорить, були серйозні обвинувачення, задокументовані випадки нападу на мирних жихарів і розбурення домов в Україні, які розслідуються міжнародними органами, як потенційні порушення міжнародного права. Потенційні. Але адказнасць у гэтых выпадках звязана з канкрэтнымі падраздзяленнямі, камандзірамі і ланцугом камандавання, а не з усёй нацыянальнасцю. Цалкам зразумела адчуваць гнеў з-за таго, што адбываецца, але важна размежаваць урад, яго вайскоўцаў і звычайных людзей, калі вы хочаце заставацца дакладнымі і справядлівымі. Калі мы хочам быць справядлівымі, то мы, я асабіста, калі я бачу, што ты расіянец, і у цябе няма чым даказаць, сколькі ты даваў на ЗСУ, ідзі нахуй. Справядлівасць, вот калі б была справядлівасць у свеце, было б так. Плюс, калі ты звычайна быў на СВО, турма до конца жыцця. Всё. До конца жыцця. Гэта справядлівасць. І рэпарацыі. Вось справядлівасць. Калі у цябе няма доказаў, што ты даваў на ЗСУ грошы, на дроны не збіраў, на там, на легіёны на гэтыя замежныя, на полк Каліновскага, на гэты, што там, Свабоды Расіі не даваў грошы. Ідзі нахуй. Просто. І всё. А ўсе, хто там былі, ўсё, турма. Вось і вся справядлівасць. Що я на тому яшчэ пиздел? Як вам падобаецца, што это патэнцыйна парушэнне прав? Вось украінцы, новая дзіцячая магіла кожны тыдзень. Это патэнцыйны злочин, блядь. Слава Украіне, жыве Беларусь, я больш не магу ўжо.